Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі шмат цікавага і карыснага. А яшчэ мы любім дзяліцца з вами унікальнай інфармацыяй. І вядома, ўсё гэта па-сяброўску абмяркоўваць. Калі вашы знаёмыя не глядзяць кожную раніцу добраранак, раскажыце ім, які тэлеканал трэба ўключаць з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. Напомніце сваім сябрам, што ранак трэба пачынаць з нашай праграмы. Але я ўпэўнены, што добраранак глядзяць усе дзеці краіны. І калі усе перад экранамі, давайте паспрабуем усіх здзівіць. Вось адкажыце мне, калі ласка, якога колеру звычайны леў? Калі я малюю Афрыку, то львы ў мяне жоўценькія. Так, можна лічыць, што львы колеру афрыканскай пустыні. А ці ведаеце вы, што ў Афрыцы жывуць абсалютна белыя львы? Ой, звычайна жывёлы мяняюць сваю шубку на белую, калі пачынаецца снежная пара. Так робяць вашы сваякі-зайчыкі, якія жывуць у лесе. Так, яшчэ ласкі, ды і пясцы таксама бялеюць з надыходам зімы. Толькі я не разумею, няўжо у Афрыцы бываюць сцюжы і сумёты? Не, снег на афрыканскім кантыненце вялікая рэдкасць. А чаму львы мяняюць свой колер на белы? Кася, ды яны не мяняюць, яны заўсёды белага колеру. Так, дзіўна. Як яны могуць заставацца зусім белымі пры афрыканскай спёцы? Дзе яны хаваюцца ад сонца? Нідзе яны не хаваюцца, яны вельмі любяць сонейка і спёку, але яны нараджаюцца з поўсцю белага колеру. І ці зручна белым і львам? Вучоныя доўгі час назіралі за белымі львамі і высветлілі, што ніякіх адрозненняў няма. Львы белага колеру палююць аднолькава са звычайнымі. Усё роўна, белыя львы такія ўрачыстыя, быццам спецыяльна ўпрыгожыліся. І вядома, такія прыгажуны прыцягваюць увагу і турыстаў, і, на жаль, браканьераў. А вось гэта не вельмі добрая інфармацыя. Я магу ўзяць сабе такога беленькага ільвяня і даглядаць яго. Не хвалюйся, Кася, львы пад аховай. А вось у хатніх умовах цару звяроў будзе не вельмі утульна. Я пагавару з дырэктарам зоапарка. Можа, зоапарк возьме пад апеку льва. Гэта можна. Многія зоапаркі забіраюць кацянят белых львоў, якія з-за паляўнічых засталіся без бацькоў. Супрацоўнікі зоапарка становяцца такім ільвянятам сапраўднымі бацькамі. А яшчэ бялюткіх львоў можна сустрэць у розных цырках свету. Ой, нешта мне захацелася наведаць цыркавое прадстаўленне. Сёння ж набуду білет. Хлопчыкі, вы са мной? З табой такое нельга прапускаць. А пакуль я не купіла білет у цырк, прапаную паглядзець ранішні мультфільм. Вы гатовыя шукаць адказы на няпростыя пытанні? Вядома, гэта мы вельмі любім. Лесік, а ты падрыхтаваў для нас і нашых гледачоў пытанне з падвохам? А як жа? Слухайце уважліва. І калі ў вас ёсць адказ, адразу яго гаварыце. Ды давай ужо сваё пытанне. Усе гатовыя слухаць. Калі ласка, адкажыце, што агульнага ў слоў арэна і пясок? У адным слове 5 літр і ў другім таксама. Гэта правільны адказ? Пра колькасць літр правільна, але гэта было б вельмі проста, калі я толькі пра літары цікавіўся. Так, арэна і пясок. Нічога ў галаву не прыходзіць. Як жа мне быць? А вы, сябры, гледачы паважаныя, ведаеце адказ? Лесік, ты расказвай ужо сам. Хіба не бачыш, што мы не ведаем? У многіх мовах, напрыклад, у італьянскай, іспанскай, слова «арэна» азначае «пясок». Гэта выпадкова так атрымалася. Як кажуць, гульня слоў? Зусім не. Яшчэ ў часы Рымскай імперыі пяском засыпалі зямлю ў амфітэатрах, дзе праходзілі баі гладыятараў. Гладыятары – гэта смелыя людзі. Яны паказвалі сваё майстэрства воінаў не толькі на поле бою, але спецыяльна для публікі. І біліся яны якраз на пяску.
А потым і месца, дзе адбывалася ўсё гэта дзеянне, пачалі называць пясок. Дакладней, арэна. Так называлі самі гладыятары той самы пясок. Сёння на арэне мы глядзім спартыўныя спаборніцтвы ці музычнае шоу. А ў далёкія часы лепшым шоу былі гладыятарскія баі. Цяпер, калі я пайду балець за спартсменаў на арэне ці адпраўлюся на вялікі канцэрт, я скажу вам: да сустрэчы на пяску! Але мы цябе адразу зразумеем. А ўсе нашы гледачы разумеюць, што адбудзецца пасля таго, як мы скажам. Зараз будзе Мульты-пауза! Глядзім мультфільм. Зручна табе сядзець? Добра ўсё бачна. Кася, ты будзеш з цацкай гуляць ці з намі праграму весці? З вамі праграму весці. Але гэта моя любимая зайка, і я не хачу з ёй надоўга расставацца. Яна з намі будзе добраранак весці. Зайка вельмі саромеецца, таму няхай пасядзіць проста побач са мной. Вось адкажыце, сябры, хто з вас бярэ на заняткі любімую цацку? Лесік, ты гэта вялікі сакрэт, і нашы гледачы яго раскрываць зараз не будуць. Гэта я ўжо зразумеў. Але псіхолагі сцвярджаюць, што цацка, якая сядзіць у школьным заплечніку, можа дадаць упэўненасці маленькаму вучню. Гэта быццам лепшы сябр, які ўвесь час цябе падтрымлівае і дае сілы. Вось, я час ад часу бяру зайку на заняткі. Але калі яна застаецца дома, я амаль бягу са школы хутчэй з ёй сустрэцца. А ведаеце, што ў сталіцы Японіі, горадзе Токіа, ёсць кавярня, у якую можна прыйсці і пачаставацца разам з мяккімі цацкамі. Нават не трэба прыносіць свае? Не трэба, наадварот, там такі выбар цацак, што можна ўзяць сабе тую, з якой хочацца пасядзець за адным сталом. Здорава! Гэта мне нагадвае казку пра Алісу ў краіне цудаў. У кавярні працуе толькі адзін супрацоўнік, і ён вялікі плюшавы мядзведзь. Дакладней, госці бачаць толькі яго лапу. Здорава! Плюшавая лапа спачатку прымае заказ, а потым званочкам абвяшчае, што заказ можна забраць. Аплату таксама бярэ гэтая лапа. Лапа робіць усё. Гасцям кавярні вельмі весела і пры гэтым яшчэ і смачна. Мне ўжо захацелася перакусіць. Можам гэта зрабіць, а разам з тым паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Сябры, якія ў вас планы на дзень? Спачатку добраранак, потым заняткі, гурток па астраноміі, гурток знаўцаў гісторыі, а потым... А ў мяне сёння па плане маляваць пейзажы. Мне падарылі новенькія фарбы, буду іх тэсціраваць. Пакуль Лесік з аднаго гуртка на другі паскача, я поўнасцю паглыблюся ў мастацтва. Буду маляваць, маляваць, маляваць. І які пейзаж мы ўбачым на тваёй карціне? А вось з гэтым вы павінны мне дапамагчы. Падкажыце, сяброўцы. Толькі так, каб усе глядзелі і вачэй адарваць ад карціны не змаглі. Усё залежыць ад твайго мастацкага таленту. Зможаш перадаць прыгажосць на карціне, усе будуць глядзець. А калі не вельмі атрымаецца, усе толькі кінуць позірк і пойдуць далей. Не, мне трэба, каб глядзелі і не адрываліся. Тады трэба вельмі пастарацца. Я напишу свой пейзаж, а потым буду чакаць, калі фарбы добра-добра прасохнуць. І нікога падпускаць да малюнка не буду, каб шэдэўр ніхто не сапсаваў. Кася, ты можаш паспрабаваць сябе ў новай прафесіі, якая называецца наглядальнік за тым, як сохне фарба. Ух ты! А што трэба рабіць? Аказваецца, на некаторых фабрыках, дзе вырабляюць фарбу, ёсць супрацоўнікі, якія спачатку фарбуюць кардонныя лісты, а потым сядзяць і гадзінамі назіраюць, як сохне фарба і ці не змяняецца яе колер. А калі фарба доўга сохне? Значыць, трэба сядзець і гадзінамі чакаць.
и свае назіранні дакладна записывать. Не. Мне такая профессия не вельмі падабаецца. Столькі часу трэба страчваць, калі яго можна скарыстаць з карысцю. Наприклад, фарби сохнуть, а ти мультик глядиш. Правильно! Мультик скончится, и можно картину усім демонстровать. Правильно, давайте мультик и поглядим. Надышоў час развітвацца. Але у нас яшчэ столькі ўсяго цікавага для вас ёсць. Хутка мы сустрэнемся зноў і падзелімся цікавымі фактамі. Цудоўнага ўсім дня! Добрых сяброў і новых адкрыццяў. І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!